Сёння мы будзем вучыцца правільна чытаць словы з асаблівым гукам беларускай мовы «р». Разгледзьце малюнкі. Скажам па-руску, што на іх намалявана. Репа, рябіна, гречка. Прачытаем беларускія словы. Репа, рабіна, гречка. Давайте паназіраем, якімі гукамі адрозніваецца вымаўленне рускіх і беларускіх слоў. Репа, рэпа, рябіна, рабіна, гречка, грэчка. Вы, напэўна, заўважылі, у словах па-рознаму вымаўляецца гук «р». Пагуляем у рэха. Я пачынаю, а вы працягвайце. Над ракой стаіць зара. Ра. Ра, ра. Трост прачнуўся ў бары. Ры, ры, ры. Горла драч стары дзярэ. Рэ, рэ, рэ. Верабей згубіў пяро. Ро, ро, ро. Я сяброўцы гавару. Ру, ру, ру. Не стамлюся паўтараць. Рыба, ранак, звер. Я вучуся вымаўляць словы з літараю «Р». Прачытаем словы разам. Звяртайце ўвагу на вымаўленне гука «Р». Гара, арэх, пара, сястра, радыё, нара, дрэва, вярба, страла, бяроза, верабей, рыдлёўка. У беларускай мове гук «р» вымаўляецца толькі цвёрда. Ён абазначаецца на пісьме літарай «Р». Прапаную запісаць літары, склады і словы ў сшыткі. Звернем увагу на словы, якія напісаны з вялікай літары. Рыта, Рома, Рэчыца. Рыта, Рома – гэта імёны, а Рэчыца – горад у Гомельскай вобласці. Пастаўце відэа на паўзу, выканайце заданне. А зараз пагуляем у перакладчыкаў. Словы з рускай мовы будзем перакладаць на беларускую. Рыс, рыс. Тры, тры. Речка, речка. Рюкзак, рюкзак. Паслухайце верш Міхася Пазнякова, з якім пытаннем аўтар звяртаецца да чытачоў. Града. Што праверты на градзе з літараю «Р» расце? Пад разгалістым кропам разлягліся агуркі. Ёсць радыс, пятрушка, морква, рэпа, рэцька, буракі і гарох, і памідоры, сельдерей і гарбузы, і цыбуля, і фасоля. Што не так тут? Адкажы. Пісьменнік пытаецца, што на градзе з літараю «Р» расце. Знайдзіце словы, назвы гародніны з гукам «Р». Запішыце іх. Пастаўце відэа на паўзу, выканайце заданне. Я думаю, што вы не выпісалі словы «цыбуля» і «фасоля», таму што ў іх няма гука «р». Прачытаем словы, якія вы выпісалі. Кроп, агуркі, радыс, пятрушка, морква, рэпа, рэцька, гарох, памідоры, сельдерэй, гарбузы, буракі. Гук «р» у беларускай мове заўсёды цвёрды. Пасля літары «Р» пішуцца літары «А» – рака, «О» – роў, «У» – рука, «Э» – рэха, «Ы» – рыба.